Александр Лукашенко, гледзячы па ўсім, вяртаецца ў вялікую палітыку. І вяртае яго ніхто іншы, як прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп. 15 жніўня напярэдадні саміту з Владзімірам Пуціным на Алясцы з борту самалёта Дональд Трамп патэлефанаваў Александру Лукашэнку, узгадаў пра палітвязняў, пагаварылі пра іншыя геапалітычныя тэмы, у тым ліку пытання заканчэння вайны ва ўкраіне, і гэта стала амаль што сенсацыяй. І цяпер шмат хто гадае, які быў сэнс у гэтым тэлефанаванні, якіх мэтаў хоча дасягнуць прэзідэнт Злучаных Штатаў. Тут ёсць некалькі версій. Версія першая. ЗША разглядаюць Лукашенка як дадатковы канал сувязі з Крамлём, прычым канал, якому Масква давярае, і Трамп хацеў нешта тэрмінова даслаць Пуціну праз Лукашенка, тым больш, што 6 гадзін заставалася да самога саміту. Другі варыянт, другая версія, гэта тое, што Лукашенко разглядаецца не толькі як канал сувязі, але і як некі эксперт па Пуціну, і ён можа даць нейкія парады Трампу, як сябе паводзіць з Владзімірам Пуціным. Не думаю, что в повестке Трампа, если можно так сказать, такая встреча есть. Но ему было архиполезно. Встреча с вами? Да, конечно. Почему? Я бы ему открыл глаза на многие вещи, в том числе американо-российские отношения, по конфликту в Украине особенно, ну и, естественно, о позиции Беларуси. Глядзячы па тым, што адбылося на Алясцы, Дональд Трамп паказаў вялізную павагу Владзіміру Пуціну, чырвоная дарожка, сустрэча і ўсё астатняе. Магчыма, яшчэ і трэці канспіралагічны варыянт. Магчыма, абмяркоўвалі пытанне пра тое, што Мінск мог бы стаць месцам правядзення саміту з удзелам прэзідэнтаў Расіі, Украіны і Злучаных Штатаў. Бо гэта пытанне не такое простае, дзе праводзіць такі саміт. З аднаго боку, Пуцін асцерагаецца выязджаць за мяжу, бо ёсць ордар на яго арышт ад міжнароднага крымінальнага суду. Пасля сустрэчы на Алясцы Владзімір Пуцін на прэсавай канферэнцыі заявіў штосьці такое «next time in Moscow», то бок наступная сустрэча ў Маскве. Again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir. Next time in Moscow. Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening. Але мне падаецца, што для Трампа ехаць цяпер у Маскву таксама не вельмі прыязны варыянт, бо яго і так абвінавачваюць у прарасійскім ухіле. А вось саміт у Беларусі задавальняе, мне падаецца, і Пуціна, і Трампа. Няхай сабе і блізкі саюзнік Расіі, але ж усё ж незалежная дзяржава. Тым больш памятаюць усе, што тут былі перамовы ў 15 годзе наконт Донбасу. Адзінае пытанне Зеленскі, для яго Менск не прымальны, але зноў жа хачу нагадаць, што ў першыя тыдні пасля пачатку вайны першыя 3 раунда перамоваў паміж Расіяй і Украінай былі на тэрыторыі Беларусі. Таму, калі на кану такія вялікія стаўкі, то я думаю, што і Зеленскі можа пагадзіцца. Якія наступствы для Беларусі, для рэжыма Лукашэнкі? Найперш варта адзначыць, што тут мы маем сітуацыю з прарывам міжнароднай ізаляцыі Александра Лукашэнкі. Фактычна, кіраўнік ЗША прызнаў яго прэзідэнтам, назваў яго прэзідэнтам, чаго дасюль не рабілі заходнія краіны. І нават кампліменты яму робяць некія там магутным прэзідэнтам Беларусі, называе і іншым. Другі момант – гэта тое, што гэтым званком, гэтым тэлефанаваннем, гэтай камунікацыяй з
То бок Трамп дэманструе, што Беларусь незалежная дзяржава, вось у яе ёсць прэзідэнт, кіраўнік, і гэта ніякі не сатэліт Расіі. Падаецца, што гэта важна для умацавання ці захавання, калі можна так сказаць, беларускай незалежнасці. Ну і тут застаецца адзінае пытанне наконт вызвалення палітвязняў. Прычым Трамп праз дзень пасля таго тэлефанавання яшчэ раз у сваёй сацыяльнай сетцы адзначыў, узгадаў палітвязняў і выказаў спадзяванне, што ўсе 1300 хутка будуць вызвалены. І тут для Лукашэнкі пэўная дылема. Мяркую, што пэўнае вызваленне будзе, у якой колькасці і каго. Таму што калі за візіт спецпрадстаўніка прэзідэнта США Кіта Келага былі вызвалены 14 палітвязняў, то за тэлефанаванне самого Дональда Трампа павінна быць, так сказаць, больш вялікая падзяка, больш вялікі падарунак. А калі ў Менску раптам будзе саміт, тут, я думаю, дзеля таго, каб вярнуцца ў некі такі гіпатэтычны 2015 год, Лукашенко будзе гатовы да нейкага больш сур'ёзнага вызвалення, нават калі гаворка не будзе ісці пра зняццё санкцый. То бок працэс перамоўны паміж Злучанымі Штатамі і Беларусію не толькі працягваецца, а гледзячы па ўсім уступіў у новы, больш актыўны этап і будзем чакаць нейкіх падзей. Ва ўсякім разе вызваленне палітвязняў у любым выпадку гэта добрая падзея для Беларусі.